Значит, давайте пачнем. Тэзіс першы. Нацыянальная сімволіка ў сэнсе сімволіка нацый, сцягі ў класічным сэнсе з'яўляюцца толькі ў 18, 19, ну, самае ранняе ў 17 стагоддзі. Спачатку это былі сцягі гандлёвага флота той ці іншай дзяржавы, потым яны сталі, калі ўзнікаюць уласна нацыі, становіцца нацыянальнымі сімваламі. Ну, самая старажытная нацыя ў Еўропе, калі хто не ведае, это французская. Калі пры дапамозе гільяціны і пачатковай школы была створана аднастайная, аднародная французская нацыя ў выніку перамогі этой французскай рэвалюцыі. Што ж было да таго як? Вот перад вами две карцінкі з радзівілаўскага летапісу. На адной бітва на Нямізе, на другой вельмі задаволены ў кароне сядзіць Усяслаў Чарадзей. Это две ілюстрацыі з радзівілаўскага летапіснага свода, створанага ў 15 стагоддзі, але тэксты там, як вы ведаеце, больш раннія, і ілюстрацыі падзяляюцца на две часткі. Ілюстрацыі больш раннія і ілюстрацыі ўжо эпохі існавання Вялікага княства Літоўскага. Дык вось, тэзіс першы. Тое, што звычайна мы прымаем за сцягі ў сярэднявеччы, называлася іначай. Штандары і харугвы. Вот перад вами штандары. Харугва — это вот як царкоўная харугва, калі долу звісае. Штандар прымацаваны так, як сучасны сцяг. На штандарах князькага апалчэння змяшчалася выява з аднаго боку геральдычнага знака уладальніка, альбо сімвал, які маркіраваў як герб княства, дзяржава, з другого боку, у нашым канкрэтным выпадку, калі кажам пра Полацк, пра Тураў, пра Смаленск, з аднаго боку была Багародзіца, а з другога боку быў леў у славе. Леў у славе, той, хто ведае трошкі, што такое семіотыка, гэта Христос перамогшы. Калі ўзнікае Вялікае княства Літоўскае, то замест, мы потым з вами паговорым пра гербы наступным разам, а зараз мы толькі пра сцягі. То на штандары з аднаго боку застаецца Багародзіца, а з другого боку з'яўляецца пагоня. Бачыце, там сімпатычны крыжацкі замак, хлопцы з Полацка, Мсціслава і Віцебска зараз яго спаляць. Это хроніка Вендекі, быў такі нямецкі храніст у 15 стагоддзі. І тут апісана дапамога Вітаўта чэхам і маравам. Ідзем далей. Цяпер глядзіце, як вы думаеце, якім часам датавана эта карта? І над якімі часткамі зямной сушы вісіць бел-чырвона-белы сцяг? Адзін проста бел-чырвона-белы, а другі, бачыце, з крыжом. Як вы думаеце? Я не буду вас задоўга таміць, вам скажу, што ёсць такі каталонскі атлас, датуецца он 1375 годам. Вот там, где просто без крыжа, это христианская Кафа, это частка Крыма, а другі сцяг, сцяг над Константинополем. Так вот, я патлумачу, вот это штандары, вам же рассказывают, что это спрадвечны сцяг Великого княства Литовского, спрадвечны сцяг Беларуси, спрадвечны штандар, якімі карыстались воіны ВКЛ, быў чырвонага колера. З аднаго боку была пагоня, з другого была Багародзіца. Ніякіх іншых сцягоў, штандараў дзяржаўных у ВКЛ не існавала. А вось тое, што я зараз вам показываю, это так званая харугва святого Юрыя альбо святого Георгія, якая масава выкарыстоўвалась рыцарствам падчас іх паходаў на працягу стагоддзяў. Што ў крыжовых паходах, што ў падчас бітваў. Запомніце эту рэч. І тут таксама пазначаны знакі хрысціянскай прысутнасці. Это тэрыторыя, вольная ад мусульманаў. На той момант галоўным ворагам хрысціянскага света ўспрымаўся менавіта іслам. Паглядзіце яшчэ на гэта. Это карціна нямецкага мастака. Это пачатак 16 стагоддзя. Это святы Георгій альбо святы Юрый. Датавана эта карціна 1510 годам, карціна нямецкага мастака Ганса фон Кульмбаха. Таму, калі вам будуць расказваць што-нибудь пра тое, што такая сімволіка неад'емлемы атрыбут беларускай сярэднявечнай культуры, не верьте. Да, рыцарства з беларускіх земляў на сваіх коп'ях, на сваіх дзідах, калі правильно казаць, выкарыстоўвала флюгеры у выглядзе бел-чырвона-белага крыжыка. Але штандары былі чырвонымі. Вот картина «Битва под Оршей» 8 верасня 1514 года. З аднаго боку войска ВКЛ, з другога войска Вялікага княства Маскоўскага. З гэтай карцінай звязана каласальная колькасць фальсіфікацый. Заяўляецца, цытата, што тут упершыню мы бачым выявы бел-чырвона-белых сцягоў, якія сталі нацыянальным беларускім сімвалам. Так вот, звярніце ўвагу, што з двух бакоў войска, якое наступае, мае чырвоныя штандары і чырвоныя харугвы. Унізе бірузовая харугва, это харугва гетмана Вялікага княства Літоўскага. А над воінамі, над конніцай рыцарскай з боку Вялікага княства Літоўскага вы сапраўду бачыце трохвугольныя бел-чырвона-белыя флюгеры, такія вот сцяжкі на канцах коп'яў. Але узнікае пытанне, хто іх выкарыстоўвае? Звярніце ўвагу, бачыце, малюнак нумар 1, спецыяльна для вас раскадроўку зрабіў. На ім польская лёгкая кавалерыя. Адкрыю страшную тайну для тых, хто істава верыць, што ў бітве пад Оршай з боку ВКЛ бралі ўдзел толькі беларусы. Ну, па-першае, не толькі беларусы, але яшчэ продкі сучасных украінцаў, і продкі сучасных літоўцаў, і плюс найманая кавалерыя, найманыя найміты з розных краінаў Еўропы. Палякі і венгры адназначна. Так вот, пад першым нумарам польская кавалерыя лёгкая наступае. І бачыце, там штандар з бялым польскім ожалам. Перакладаць жа не трэба, правда? Вот белы арол на чырвоным фоне, польскі штандар, польская харугва, выбачаюсь, не штандар, это тут харугва. І палякі наступаюць на войска маскоўскае. Другая картинка. Найманая цяжкая кавалерыя, польская кавалерыя, такія танкі, закаваныя ў даспехі. Таксама у іх з аднаго боку чырвоны, у дадзеным выпадку ўжо не харугва, а штандар, і вот это бел-чырвона-белыя флюгеры з крыжом святого Юрыя альбо святого Георгія. Унізе венгерскі гусар пад нумарам 3, які пераплывае праз Дуброўну. Такім чынам, што такое міф гістарычны? Это спалучэнне заўсёды рэальнага з хлуснёй. Містыфікацыя ніколі не з'яўляецца поўнай хлуснёй. Мы заўсёды бяром нейкі сегмент праўдзівы, які меў месца, ну, той, хто займаецца містыфікацыяй, міфамі, і змяшчаем побач тое, чаго ніколі не было. Ну і той, хто не абазнаны, той, хто дылетант, пачынае в это верыць. Другі момант. Вот калі вы былі мале, не, вас еще не было в проекте, тут же няма нікога 91 -го года, правда? Это я такі стары, мне ўжо 56. Так вот, у 91 годзе выйшла кніжка пра герб і сцяг. Ясна, што пра Пагоню, пра бел-чырвона-белы. І напісаў яе Вінцук Вячорка, бацька Франака Вячоркі. І калі б вы разгарнулі тую кніжку, вы б маглі прачытаць, што існуе прыгожае паданне ў Беларусі аб стварэнні бел-чырвона-белага сцяга, як цяжка паранены князь сняў акрываўленую павязку, навязаў на дзіду, і вот так узнік першы бел-чырвона-белы сцяг. Это таксама містыфікацыя, спалучэння рацыянальных момантаў, якія былі на самай спрэчы, з поўнай хлуснёй. Рэч у тым, што ў беларускім фальклоры такіх паданняў не існуе, ну, не мае у прыродзе. Але яны існуюць в аўстрыйскім фальклоры і прысвечаны ўзнікненню аўстрыйскага сцяга, які спачатку быў дынастычным сцягам Бабенбергаў. Ну, гісторыкі, якія займаюцца медыявістыкай, павінны ведаць, што такія Бабенбергі ў гісторыі Аўстрыі. Не, потым я вам на вуха раскажу. Так вот, згодна аднаго з паданняў, у бітве з сарацынамі, вот так ён быў акрываўлены, і это ўзнік так аўстрыйскі сцяг. А беларускі лінгвіст, філолаг перайначыў аўстрыйскае паданне на беларускі капыл і стварыў вот эту казку. Ясна, да? Таму, калі мы кажам пра крыжовыя харугвы, бел-чырвона-белыя з крыжом, то гэта заўсёды выявы святого Георгія, святого Юрыя. Згодна такой логікі, Грузія таксама частка Беларусі. Таму што в аснову грузінскага сцяга ляжыць менавіта вот гэта харугва ляжыць. Ну вот вам яшчэ тут палякаў трохі, якія таксама пад такімі сцяжкамі і пад сваю харугву ідуць. Это князь Астрожскі. Ну, я ўжо расказаў пра этот сцяжок. Теперь паглядзіце на этот герб. Гэты герб таксама асобныя няўрымслівыя фантазёры выводзяць з яго сцяг. Але пікантнасць сітуацыі ў тым, што гэты герб Узнік у 13 стагоддзі на ўзмежжы Польшчы і сучасных нямецкіх земляў у Сілезіі. Да яго было пазней, пасля Крэўскай уніі, прыпісана 60 радоў беларускіх, літоўскіх і украінскіх. Таму ўсё гэта, мякка кажучы, ну, неправда. Будем аккуратны. Я вам просто показываю это прыклады заходнееўрапейскага мастацтва. Это фрэскі з Іспаніі, якія сведчаць, ну, аб тым, што вот падобныя сцяжкі і харугвы выкарыстоўвалі ў мастацтве заходнееўрапейскіх краін. Вось рэальныя рэканструкцыі тых штандараў, якія выкарыстоўвалі ў Вялікім Княстве Літоўскім і Рэчы Паспалітай. Уверсе штандар ВКЛаўскі, унізе Рэчы Паспалітай часоў Жыгімонта Вазы. Ну і трохі пазнейшых. Бачыце, які фацет скача на кані, крылаты гусар. Дарэчы, крылатых гусараў прыдумалі не ў Польшчы, а ў Несвіжы, хто не ведае. Першыя харугвы крылатых гусараў — это вынаходніцтва Радзівілаў. Ну а воінаў, якія былі адзначаны мужнасцю, яны, як правіла, паверх даспехаў насілі так званыя футры лемпардаў літоўскіх. Лемпард літоўскі — это наша рысь. Идеальный забойца. Кошечка подошла с чоўкі, ўсё, няма. Значыць, калі беларусы сталі задумвацца над стварэннем сваіх нацыянальных сцягоў, уласна сцягоў беларускай нацыі, не гістарычнага штандара ВКЛ, а уласна сцягоў беларускай нацыі. Гляньте на этого упитанного, счастливого человека, родом са Мсціслаўшчыны. Гэта беларускі архітэктар, шляхціч Лявон Вітан Дубейкаўскі. Что там такое цікавае, молодой человек, вы глядите? Ну ладно. Так вот, ідзе он по улице Вільні, толькі што пагаварыў з Янкай Купала, Якубам Коласам, можа, па чаркі выпілі. Ідзе з рэстарана «Штраль». А гэта яго два першых праекта, які толькі засталіся праектамі. Першы праект он намаляваў ужо не ў Петербургу, а ў Петраградзе ў 1916 годзе. Бачыце, там такі дзіцячы малюнак. Чырвоны квадрат, ад якога адыходзяць тры паласы. Яны здаюцца зялёнымі, на самай справе это просто фотаздымак з арыгінала, выцвелы аловак хімічны. На самай справе гэтыя паласы былі, тры паласы на белым фоне былі сіняга колеру. Вот гэта першы варыянт магчымага беларускага нацыянальнага сцяга, намаляваны ім у 1916 годзе. Беларусы зразумелі ўжо ў 16-17 годзе, што Расійская імперыя ляснецца, і, значыць, нешта можа выгарыць з беларускай дзяржаўнасці. Магчыма, будзе створана Беларуская рэспубліка, значыць, трэба прыдумаць нацыянальны сцяг. Яго няма. Заўважце, калі быў спрадвечны нейкі сімвал, яго б не трэба было прыдумваць. Потым 17 год, ад часовага ўрада беларусы нічога не дачакаліся. А вось пасля Кастрычніцкай рэвалюцыі усе беларускія арганізацыі, дарэчы, якія змагаліся у тым ліку за стварэнне беларускай дзяржаўнасці, на той момант былі левага плану. Хтосьці не быў камуністам і бальшавіком, хтосьці быў эсэрам, практычна ўсе былі сацыялістамі, якія бралі ўдзел в этом змаганні. Так вот, часовы ўрад не хацеў ісці нават на аўтаномію Беларусі. А ўжо пасля Кастрычніцкай рэвалюцыі, калі ў снежні 17 года правялі першы беларускі з'езд у тэатры сучасным Янкі Купалы, вот тады это пачало набываць абрысы рэальнасці. І ў 17 годзе Савет народных камісараў выдаткаваў больш за 50 тысяч рублёў на правядзенне гэтага з'езда, падвоз дэлегатаў. Беларусь тады была разарвана на нямецкую і савецкую частку, як вы помніце. Это яшчэ была першая акупацыя. І быў абвешчаны конкурс на лепшы малюнак беларускага нацыянальнага сцяга. Ну і Лявон Вітан Дубейкаўскі намаляваў з такімі фарбамі вот этот вариант. Бачыце, беларускі сцеганосец у белай магерцы с таким вот сцягам бела-блакітна-белым з чырвоным вертыкальным паласой. Але выйграў не яго праект, а іншы. Іншага архітэктара, дарэчы, абодва творца былі архітэктарамі. Клаўдыуш Душ-Душэўскі, творца бел-чырвона-белага сцяга. А гэта картка ўліковая, якой галасавалі на ўсебеларускім з'ездзе ў 17 годзе. Гэта вот, дарэчы, яны віселі разам з чырвоным сцягам у 17 годзе па ўсяму Мінску. Гэта следчая справа КДБшная. З літоўскага архіва Камітэта дзяржаўнай бяспекі, у іх зараз просто архіў дзяржбяспекі, по-моему, называется, уже не помню, як правильно літоўская служба называется. А тут уласнаручныя паказанні Клаўдзюша Душ-Душэўскага пасля вайны, які ён даваў, калі яго там апытвалі. Что ж он писал? Давайте прочитаем разом. Интересно отметить, что белорусы считали своим государственным флагом такой же флаг, как и литовцы, то есть белый всадник на красном фоне. Но национального флага тогда еще не было. И мне пришлось сделать несколько проектов национального флага, один из которых был принят, а именно белая, красная и белая полосы. Так что реальны бел-чырвона-белы сцяг у якасці беларускага сімвала быў створаны толькі ў 1917 годзе. Але ён быў не адзін. Дарэчы, вот яшчэ Антон Адамович, галоўны ідэолог беларускага нацыянал-сацыялізма, добры літар... то бишь нацык яшчэ ты. Значит, вот он в газете под контролем партайгеноса Адольфа Гитлера в раніцы 28 лістапада 44 года пісаў, што сцяг узнік зусім недавно, і тлумачыў, чаму ўзялі менавіта гэты варыянт. Я зараз вам покажу іншыя варыянты. Таму што белы фон сімвалізаваў Белую Русь, Беларусь, а чырвоная паласа — аддадзенасць беларускага нацыянальнага руху сацыялістычнай ідэі, ідэі перамогшай сацыялістычнай рэвалюцыі, і нічога іншага. Ніякіх сцягаў Ісуса Хрыста, ніякіх апеляцый да нейкай даўняй рэчы, продкі не замарачваліся. Заўважце, это не агітацыя і прапаганда ЦК КПБ. Это нацыстская беларускамоўная газета, якая выходзіла, газета «Раніца», у Берліне. Прамая цытата адтуль. Я вам абяцаў, што кожнае сваё слово я буду дакументаваць. Альбо тэкстам, альбо малюнкам. Радаслаў Астроўскі, прэзідэнт Беларускай цэнтральнай рады, вельмі радасна крычаў «Хай Гітлер» і все астатняе. Таксама, седзячы ўжо ў утульным месцы у Злучаных Штатах, пісаў, што ў 17 годзе быў створаны бел-чырвона-белы сцяг. Это гістарычныя факты, а не ла-ла, ла-ла, ла-ла. Ідзем далей. Вот вам варыянты ўсе ў колеры, якія прапаноўваліся ў якасці сцяга Беларускай Народнай Рэспублікі. С отсылками могли выбрать любые. Но белые адразу вывесили, правда, на ім чырвонымі ніткамі написали «Няхай жыве вольная Беларусь». Но подумали товарищи, сказали: не, белый колер — это в первую чаргу колер аристократии, а с другого боку колер капитуляции. Тому не, это непристойно. Ну и вот три варианта еще. Я еще раз повторяю, это фрагменты реальности, а не то, что вам пишут в телеграм-каналах всялякія разумнікі. Да, дарэчы, колькасць падпісантаў за што-небудзь з кандыдацкімі і доктарскімі ступенямі, дазволю сабе сказаць страшную рэч. Вы можете быць кандыдатам навук гістарычных, вы можете быць доктарам гістарычных навук, абараніцца па вузкай праблеме і ні халеры не разумець ні ў геральдыкі, нічога. А як ствараецца эфект прысутнасці? Бярэм 30-40 чалавек, подписывайся. Вот ты ж бачыш ты, ай-яй-яй. Запомніце, як казаў вялікі французскі гісторык Марк Блок, спасылка на крыніцу для гісторыка раўнаважна прызнанню сумленнасці сваёй пазіцыі. Інтэрпрэтацыі могуць быць розныя. Вы можете займацца апраўданнем гэтых людзей, казаць, што ну так атрымалася, яшчэ што-небудзь, ну, на перспектыву. Но вы павінны спачатку дакладна, сумленна ўсталяваць факт. Было, не было. А иначе вы нагадваеце даверлівых, хороших наших стареньких пенсіянераў, альбо не пенсіянераў, якіх розныя таварышы пры дапамозе розных дзівосных праграм разводзяць на грошы. Толькі вас разводзяць на ваше жыццё, на ваш лёс і на вашу рэалізацыю у будучыні. Помніце эти рэчы. Потым грымнула грамадзянская вайна. І што адбываецца? Я сабе дазволю парэфлексировать. Рэч у тым, што ўсе нашы суседзі хацелі хапнуць кавалак беларускай тэрыторыі. І ніхто не хацеў, каб мы існавалі як адна нацыянальная дзяржаўная цэласнасць. Я вам показываю, тут, бачыце, варыянт сцяга беларускай асобнай роты ў войску Літвы, там былі цэлыя батальёны створаны. Было яшчэ, ну, там з луцкай брыгады, былі яшчэ падраздзяленні беларуска-літоўскай брыгады на польскім баку. Сімволіку ўсе выкарыстоўвалі адну і тую ж самую. Але вот калі вы прыедзеце ў нашу Вільню, якая стала літоўскім Вільнюсам, і пойдзеце на могілкі Росы, там ёсць некропаль велізарны, дзе шмат нашых вялікіх людзей ляжаць. А ёсць частка, дзе там вот сэрца Пілсудскага ляжыць, і там за палеглыя ў баях за Вільню салдаты літоўскай арміі і польскай арміі. То есть, з аднаго боку, білась літоўска-беларуская дывізія, узначаленая Жэлігоўскім, якая выкінула літоўцаў з Вільні, а з другого боку літоўскія падраздзяленні, у тым ліку беларускія батальёны. І вот ідзеш, з аднаго боку ляжаць жаўнеры літоўскія, з другого боку польскія. І чытаеш: Івашкевіч, Іваноў, Барысенка, з двух бакоў. Трагедыя грамадзянскай вайны. Трагедыя выкарыстання нашых і спроба пры дапамозе найбольш прадажнай часткі, не ўсіх, беларускіх палітычных дзеячаў вырашаць за наш кошт свае тэрытарыяльныя інтарэсы. Это Слуцкий полк. И вот под их. Ладно, там 20-е годы. В Заходняй Беларусі разам з чырвоным сцягам беларуская работніцка-сялянская грамада выкарыстоўвала і бел-чырвона-белы. Але самае страшнае, што адбываецца, калі адбываецца татальная дыскрэдытацыя ў вачах вашых дзядоў і прадзедаў, гэта Другая сусветная вайна. Знаёмцеся, галоўны беларускі нацыст Фабіан Акінчыц. Это сімволіка беларускай нацыянал-сацыялістычнай партыі, якая існавала ў Заходняй Беларусі з 1935 года. У 1933 годзе Фабіан Акінчыц стварыў беларускі нацыянал-сацыялістычны актыў. Не было дзядулі Сораса і фондаў адкрытага грамадства, але быў Альфред Розенберг, які таксама разумеў, што нацысты павінны фінансаваць і карміць сваёй рукі тыя групы ва ўсіх краінах Еўропы, якія падтрымліваюць нацысцкую ідэалогію і будуць пятай калонай на гэтай тэрыторыі. Запомніце одну фундаментальную рэч на ўсё жыццё. Знаете, есть такая старая мудрасць: хто корміць барышню, той яе танцуе. Калі вы не можете лічыцца нацыянальным лідарам і нацыянальным палітыкам, калі все, что надето на вас, все, что в ваших руках, и все ваши ресурсы паходзяць ад чужой разведкі, ад чужога посольства і ад чужой дзяржавы. Вы марыянетка ў руках таго, хто вас фінансуе. Но зато можна выгодна пажыць. Вот Фабіан Акінчыц стварае нацысцкую партыю, польская дефензіва вельмі хутка разумее, што яны прыдумалі, забараняе эту партыю, а Фабіан Акінчыц едзе ў Берлін і робіць кар'еру ў ведомства Геббельса. А потым, пасля 39 -го года, дапамагае з беларускіх ваеннапалонных заходнебеларускіх, а іх взяли ў палон каля 60 тысяч, вербаваць падраздзяленні для спецназа Абвера для засылкі на Заходняй Беларусі. Знаёмімся. Па цэнтру дакументацыя з бібліятэкі лонданскай Францыска Скарыны, дакументацыя першага беларускага штурмового звяза у версіі шеврон элітнага спецназа Абвера Бранденбург 800, ну і беларускія хлопцы в нацысцкіх камуфляжах. Групы гэтыя пачалі засылацца і закідвацца за граніцу розным спосабам ужо з канца 39-40 года. Масавая высадка 19, дэсантавання 19, 21, 22 чэрвеня 41 года. Гэтыя групы былі выкінуты в раёне Столбцоў, в раёне Мінска і білі ў тыл адступаючай Чырвонай арміі, а потым разам з нацыстамі ўвайшлі ў спляжаны, разбомблены Мінск. Дарэчы, вы можете пачытаць в альтэрнатыўных псеўдагісторыкаў пра тое, што менавіта сталіншчына ў часы 41-44 года зруйнавала сталіцу Беларусі. Калі вы пачытаеце дакументы нямецкай айнзацгрупы Б, ну, нават у хрэстамата па знешняй палітыцы Беларусі, якую падрыхтавалі нашы калегі з факультэта міжнародных адносінаў, альбо в нацыянальны архіў сходзіце, то вы прачытаеце, што пісалі немцы, калі яны ўвайшлі ў сталіцу БССР. Горад знішчаны на 75% налётамі нашай авіяцыі. Прямая цытата, конец цытаты. І вот гэтыя хлопчыкі, Фабіан Акінчыц, Радаслаў Астроўскі, 120 чалавек беларускай эміграцыі, ад 100 до 120 па розных дакументах, прыязджаюць як прадстаўнікі першай хвалі ў Мінск. 30 чалавек застаецца, каб дапамагаць ствараць акупацыйныя органы ўлады і дапаможную адміністрацыю ў горадзе і ў Мінскай акрузе. А астатнія с Радаславам Астроўскім едуць в Смаленск. Это так званая беларуская каманда СД. Чорных кніг Беларусі не было, але спісы былі. Не, чорныя кнігі якраз былі. Чорныя спісы былі. Тэлеграм-каналаў яшчэ не было. А вот добраахвотныя памочнікі, якія дапамагалі знішчаць савецкі партыйны актыў і еврэяў, існавалі, за што і атрымоўвалі пасады. Зараз мы пра іх тоже паговорым. Так што дыскрэдытацыя гэтага сцяга якраз адбываецца ў часы вайны. Ёсць казка пра тое, што немцы нібыта штосьці там забаранялі. Вот Менская газета, 41 год. Звярніце ўвагу на сцяг над вежай. Это вежа, звонніца езуіцкага касцёла. Яе зараз не засталося, это вот на плошчы Свабоды. Он там вісеў 41 по 44. Беларуская газета. По цэнтру Наталья Арсеньева, аўтарка «Магутнага Божа». Хтосьці расказвае, што немцы штосьці забаранялі, звярніце ўвагу. Это аусвайс, персанальны аусвайс кіруючага склада БНС, Беларускай народнай самапомачы. Это адзіная легальная арганізацыя, якая распаўсюдзіла сваю дзейнасць на ўсю тэрыторыю акупаванай Беларусі. Яе лідарам быў першапачаткова Іван Ермаченко. Яна была дазволена Розенбергам і іншымі высокімі нацысцкімі начальнікамі. Пасведчанне 41 года. Захоўваецца в архіве. Калі трэба, вам адпаведную сігнатуру скажу. Як бачыце, ніхто нічого не забараняў. Спалучэнне двух сімволік: нацысцкай і бел-чырвона-белай. Ну вот это для больш простых шараговых. Аркадзь Бабарыка, Менская округа. Это вот звычайны шараговы БНС, БНСовец, БНС, Беларуская народная самапомач. А вот калі Беларуская народная самапомач 43 -го года стала просто беларускай самапомаччу. З паперай уже было напружана шэрага колеру, калі ласка. Это все архіўныя дакументы. Так што не верце камусьці, што хтосьці там за гэта там, і яшчэ ніколі не верце сказкам, што партызаны ваявалі пад гэтай сімволікай. Ніводнага такого факта не існуе. Але самая классная группа насельніцтва — это вы. У полякаў ёсць классный выраз. Сухая солома — это моладзь. Калі табе 15, 16, 17, 18 год, калі ў цябе ў мозгах бурапенец, дзіўная сумесь гармонаў, яшчэ чаго-нибудь, калі ты лічыш, што продкі твои састарэлі, тыя, каму 30, то ўвогуле, а 50, вот такие вот, як я, это вообще дядечки с бородой сивой. И вы упэўнены, что вы можете перевернуть этот свет, у вас во всех абвостранае пачуццё сацыяльнай справядлівасці, імкненне шукаць фальш, таму с вами хлусіць нельга, а некоторые это не разумеюць. Вот с таким матэрыялам, калі ты классный психолог, калі ты умеешь это рабіць, вот супер просто. Чалавек уже сталы, ну что такое сталасць? Сталасць — это калі ты зразумеў, што свет не ператворыш, але табе ад гэтага яшчэ сумна, да? А вот с моладзю трэба працаваць. І немцы это выдатна разумелі. Таму у снежні 41 -го года у тэатры, які зараз імя Янкі Купала, тады гэта быў яшчэ проста гарадскі тэатр, праводзіцца настаўніцкая беларуская, усебеларуская настаўніцкая канферэнцыя. З 42 -го года друкуецца вот этот часопіс «Беларуская школа». Нацыстскі часопіс на беларускай мове. Школьны парадак, прадпісанне, ўсё там ёсць. І там дэтальна прапісана, чаму, як вучыць, што вывешваць і што ўкладваць галаву. Ясна, што антысемітызм, ясна, што арыйская дактрына, ясна, што ўсе тыя рэчы, якія Нюрнбергскім трыбуналам прызнаны на сённяшні дзень злачыннымі, і ідэалогія злачынная. Бачыце, які вясёлы Адольф Гітлер на першым нумары. А тут часовы школьны парадак. А ў гэтым часовым школьным парадку напісана, як павінна выглядаць сімволіка ў кожнай школе. Партрэт фюрера, бел-чырвона-белы і нацысцкі. Гэта мінская прагімназія, пачатак заняткаў. Перыяд акупацыі. Стаіць дырэктар, стаяць дзеці. Это фотофакт. Это не казка ля-ля, тра-ля-ля, 3 рубля. Так што ніхто нічога не забараняў. А з 27 ліпеня 1942 года Вільгельм Кубе у дзень урачыстага адкрыцця афіцэраў курсаў беларускай самааховы дазволіў пастаянна афіцыйнае падчас урачыстасцяў і свята выкарыстанне бел-чырвона-белага сцяга і герба Пагоні нацысцкага варыянта, а не той, які з'яўляецца гісторыка-культурнай каштоўнасцей. Пра гэта мы паговорым наступны раз. Дазволіў выкарыстоўваць па ўсёй тэрыторыі Беларутэнії. А гэта дакумент пра то, як павінна выглядзець форма мінскага паліцая, гарадской паліцыі, як павінна выглядзець яго фуражка з бел-чырвона-белым брыльком і адпаведнага штандарту цэшка, это значыць кукардасць Пагоні. А вот это публикация этой формы у беларускай газете. А это ўспаміны Івана Ярмачэнка, як па ўсяму Мінску на дажынкі, якія яны правялі 4 кастрычніка 42 года, паўсюль віселі нацысцкія і беларускія сцягі. Бел-чырвона-белыя, натуральна. А это предписание для настаўнікаў, што трэба і пра это гаварыць. А это Вільгельм Куба, які узнагароджвае барацьбіта жыдабальшавізм, дарую, прыношу прабачэнне, што такія словы ўжываю, ну, не вырвеш из контекста. 43 год. У версіі, як вы бачыце, таксама над управай бел-чырвона-белы сцяг. А это зварот да беларусаў душыць маскалёў, ляхаў і жыдоў і ісці ў беларускую самаахову, якую немцы сталі ствараць у 42 годзе. Дарэчы, вот всю Погань, якую я вам показываю, іх было не больш 20 тысяч, 20-30 тысяч. А ім супрацьстаяла 374 тысячи ў партызанскіх атрадах. Из іх 70% гэта этнічныя беларусы. З гэтых 70%, калі взять за 100%, 50% моладзь от 15 до 25. Таму наш вялікі сын беларускага народа Алесь Адамович, беларускі партызан, называў партызанскую вайну ў Беларусі крыжовым паходам дзяцей. Юнацтва складала касцяк падраздзяленняў, якія аказвалі нацыстам супраціўленне. А не засланыя адны НКВДшнікі, як некаторыя кажуць, і акружэнцы. Беларускі партызанскі рух не мае аналагаў сярод іншых акупаваных. Ну і калі б не гэтыя веселуны, якія дапамагалі ім нішчыць і эксплуатаваць нашу краіну, нас бы сёння было, нават пры падзенні дэмаграфіі, пры Чарнобылі, нас бы сёння было 17 мільёнаў, сама меней, на нашай тэрыторыі. Байцы самааховы. 42 год. Формы няма, павязкі ёсць с немецкими надписами. А это слонимская самаахова. Набор паштовак, які тут прадаваўся на Варвашэні ў сядзібе Беларускага народнага фронта. Набор нацистских вот этих паштовак слонимских. А вот Борис Рагуля, офицер-комбат белорусского полицейского батальона со свастикой на руце и с обшивкой двух боков белым. Атрымалась бел-чырвона-белая повязка со свастикой у цэнтры. И такую свастику носили только командиры батальонов. Звычайныя хлопцы носили просто бел-чырвона-белые повязки. Это затвердженный немцам стандарт. А это слонимская полиция марширует. Вам рассказывают, что полицаи не выкарыстоўвалі? А это часопіс «Беларус на варце», часопіс для белорусской полиции. Вот это факт. Факт, фрагмент реальности. Но наши полицаи были самые дешевые. Бачыце, прыбалтам платили больш за ўсё, тыя былі больш стойкія, аддадзеныя. Нашым асаблівай веры не было, таму што вельмі часта ўцякалі да партызанаў, таму што частка нават з гэтых 20-30 тысяч чалавек было прымусова праз павесткі мабілізавана ў эту паліцыю, а не пашла добраахвотна. Пра это таксама павінны мы с вами памятаць. А это вот расстрел ни ў чым не павінных людзей беларускай паліцыі. Бачыце? Беласточчына. Сейчас этих людей не стане. В Хатыні зараз этот фотаздымак змешчаны. Это архіў беларускіх кінафотадакументаў. Там написали асобныя разумнікі, што я там ретушировал малюнак, фотаздымак этот. Я его не ретушировал. Мне это не без патрэбы, я не умею это рабіць. Я занадта гуманітарны чалавек. У архіве кінафотадакументаў ляжыць арыгінал. Сцена расстрела. А это стадион «Динамо», Минск, 1 мая 44 года, 13-й белорусский батальон СД. СД – это разведка СС. 1000 белорусских хлопцев в эсэсовской форме. Портрет Гитлера, нацистский портрет, шевроны на их, спачатку эмблемы на их касках, шевроны на их форме, паўсядзённая их форма. То есть череп и кости на пилотках. И бел-чырвона-белы шеврон на мундзіры. Что было понятно, вот эти веселые хлопчики знішчылі 5 гета на тэрыторыі Беларусі. В ноль вынішчылі гета ў Глыбокам. Ну і той, хто паходзіць з Брэсцкай вобласці, ведае, што пад Баранавічамі ёсць канцлагер Колдычева. Так вот, там 99 легионеров белорусских с тремя немцами знішчылі 22 тысячи человек. Вот это я знішчыў. Там, але іх аб'яўлялі у нас прадстаўнікі, якія на супрацьлеглым баку стаяць уладзе, героямі Беларусі. Вот бачыце плакат с Франтишком Кушелем, это муж Натальи Арсеньевой. И он потом дослужится до высокого чина и будет командовать бригадой СС Беларусь уже в 45 году. Будет командующим БКА. Плакат этот, надрукаваны ў Смаленску, это еще до 20 года, распаўсюджваўся таксама по тэрыторыі Беларусі. А это Кальварыя, пахаванне забітага партызанамі офицера 13-го белорусского батальона СД. А это присяга на верность, ясно, что Гитлеру, 26 сакавіка 4 года, стварэння белорусской краевой обороны, и это офицерский корпус. Вот раскадровка этой присяги. Беларускі эсэсавец рапартуе Курту фон Готбергу, які змяніў на гэтай пасадзе Вільгельма Кубы. Это 26 сакавіка 44 года. А это подъем у гарнізоне сцяга 44. А это сучасныя минские реконструкторщики. Это ж так классно — одеть на себе эсэсовский мундир, СС Альгемайна, звычайных СС чорнага колеру, нашить на іх ярылавы крыжы і адчуць сябе бойцом беларускай краёвай абароны. А то, што яны выразалі пачкамі насельніцтва в раёне возера Палік з сакавіка па чэрвень 44 года у ходзе карнай аперацыі «Кармаран», ну это ж фигня, правда? А это Франтишек Кушель, якога намалявалі карціну маслам. Лікёра-гарэлачная фірма «Бульбаш» у свой час, не ведаю, хто іх кансультаваў, намалявала героя, генерала. Ну, конечно, бригаденфюрер СС был. А он вспоминае, як у раёне Барыса і Лепеля яго героі зачышчалі ўсё ад партызана, атрымлівалі жалезныя крыжы. Ну, это листовка наших партизан. Это сучасныя плакаты Маладога фронта, якія тлумачаць, што правільны дзень — это дзень узнікнення беларускай краёвай абароны, што это наши героі. Это театр Янки Купалы, 44 год, другі белорусский съезд, проведенный под немецким контролем. Это форма белорусского эсэсовца. Таму што з усіх ашмёткаў паліцэйскіх, СДшнікаў, пасля таго, як немцы выкінулі за перыметр іх, ужо на тэрыторыі Германіі стварылі брыгаду «Беларусь» у складзе 30-й гренадзёрскай дывізіі Вафен-СС. Вот такой форме. Это першамайскі нацыстскі плакат. А это Союз белорусской моладзі, про які вам рассказывают, что они там были просто пионерами. Яны пионерами не былі. Кожны з іх прысягаў, што ён правільнага паходжання, выхоўваўся ў духе антысемітызму і прыносіў прысягу Адольфу Гітлеру. Это поставская команда. А это заклік становиться дружинником СС для СБМовцев. И становились. Трапау. Приехали, 44 год, служили в подразделениях Люфтваффе, сбивали наши самолеты. Газета «Раніца», описывающая подвиги молодых СБМовцев. Вот они строятся, это их лагерь, это уже в Германии. С одного боку сцяг Гитлер-Югенда, с другого бел-чырвона-белый. А это Саут-Ривер, это Штаты. Вот там вот, за этим крыжом, это крыж заслуги. Немцы не разгонялись раздавать железные крыжи, тому свой придумали крыж заслуги. Это помнік нібыта барацьбітам за вольную і незалежную Беларусь. А на самой справе это помнік бригады СС Беларусь. Сзади вот там идут могилки, яны там все пахаваны. После войны яны супрацоўнічалі, хто с ЦРУ, хто с Ми-6. Не продается вдохновение, но можно родину продать. А это уже ваши сучасники. Это Минск, 2017 год. Ночный клаб. А это фанаты Минского «Динамо». А это Black Pagan Metal, это Орша, оршанская команда «Молот», зараз хаваецца ў Киеве. Нацистскую музыку спяваюць, кажут, это будет круто быть нациком. А это экс-солистка Маедицы. Раней у Гомелі штогод праходзіў так званы крывіцкі гіг. Здаецца, хлопчыкі, неопаганцы, дудзяць на дудах, завываюць рознымі рэчытатывамі. Рэальна, это неопаганскі рух. І чалавек цытуе Алексіевіч, расказвае, што мы краіна паліцаяў, а ніякага халакоста і генацыда не было. Дарэчы, калі не верыце, што быў генацыд, забейце як-нибудь в интернете, я с вами потом поговорю про это. Просто прочитайте книжку Кристиана Герлаха. Кристиан Герлах, запомните, кому это цікава. Это монография докторская, абароненая ў Берліне ў 1999 годзе. І ён зараз у Берне працуе, прысвечаная эканамічнай эксплуатацыі і масаваму знішчэнню людзей на тэрыторыі Беларусі. Пачытайце. Ну а потым быў 2014 год, і людзі, выхаваныя на такіх героях, вот самы ідыёцкі плакат, які можна толькі пабачыць, это «Героі не паміраюць». Звярніце увагу, там спачатку Балахович стаіць, потым Бандера, потым Вітушка, ну это Вітушка наш беларускі нацыяналіст, которого шлепнули ў 44 годзе, хотя казкі рассказывали, что он змагаўся до середины 50-х, а далей Роман Шухевич, камандуючы Украінскай паўстанцкай арміяй, УПА. Так вот, украінцы всё жыццё марылі забраць у Беларусі, украінскія нацыяналісты, я прашу прабачэння, не украінскі народ, а украінскія нацыяналісты, Палессе, Брэшчыну і Гомельшчыну. І той же самы Роман Шухевич толькі падчас сваёй камандзіроўкі як замкамбата 201 украінскага батальёна в 42 годзе в раёне Ушачаў знішчыў 2000 нашых мірных людзей. Таму якія это беларускія нацыяналісты, якія забойцаў свайго беларускага народа лічаць іконай стыля? Дарэчы, яны правадзілі не толькі дэпаланізацыю Валыні і знішчэнне палякаў у 43 годзе, але і дэбеларусізацыю Палесся, дзе выбівалі беларускіх святароў і беларускіх свяшчэннікаў. Но затое хлопчыкі паехалі на Донбас в 2014 годзе, задоўга да СВО. Правы сектор, Донбас з того боку. Аліна Фартуна, мінчанка, снайпер, батальён «Азов». У 20-м годзе яна сюды прыехала і знатна зажигала каля стэлы. А да гэта снайпер. Это она позирует с гранатой. Дрэнна пакладзены макияж, правда, девчата? А это ноль. А еще были, знаете, такие надзвычай интересные туры. Вот, допустим, у вас все есть, бизнес у Минску, ну, скучно жить. Авторитарный режим, все тихо, светло, прыгожа. Едешь с украинской стороны, инклюзив, все включено. Селишься в бяспечным отеле, где тебе кулі не достают, а потом выходишь вот на этот ноль. И в залежнасці, колькі ты заплатишь, тебе дают стрельнуть ці вот с такой штучки, ці с кулемета. А самое дорогое – это паляванне на человека. Ой, даруйте, разве ж там люди, там же ж ватники, колорады, быдло, сепары. И вот ты со снайперской винтовкой американской, у тебя два ассистента. Вот так, как на паляванне на кабана ці на лося, только ты стреляешь людей. И все это здымаецца на здымку. А потом ты приезжаешь в Минск и показываешь, какие все шедевральные было сафари на человека. А потом в 20-м годзе, раскрыў рот шире чагосьці, ты выходишь на демонстрацию, кидаешься на ОМОНовцев, и тебе з этим телефоном загребают в губазик. І пачынаецца новае жыццё. После 2014 года, перамогі Майдана, незарэгістраваны Малады фронт постоянно зимой и летом выезжал на полевые, что называется, выходы у Карпаты. Один з таких выходов, вот это одна фотка, бачыце, справаздачка. Украинец хитрый с правого сектора, твар закрыты квадратиками. А девочка белорусская демонструе себе в полную, что называется, лепоту. Шеврон у яе такі ж самы, як у таго сімпатычнага хлопца у нацысцкай форме. Три разумных, один не вельмі разумны, таму што нават твар не закамуфліраваў. Таксама Донбас. Янка Філістович, з якога робіць героя, эмісара БНР, выкінутага на парашуце на Налібоцкую пушчу. Сапраўды быў выкінуты з групай. Узялі, але чаму Філістовича расстралялі? Чаму астатніх просто пасадзілі, як амерыканскіх шпіёнаў, і расстралялі? А таму што Янка Філістович адзначыўся крывава пры знішчэнні гета ў Глыбокам. Ён служыў у 13-м беларускім батальёне СД. Вот тыя мілыя сімпатычныя хлопчыкі, якія людзей знішчалі ў Трасцянцы, канваіраваў евреяў у Трасцянец. Ну і адзначыўся вельмі ў Глыбокам. Патраціў 120 патронаў пры дабіванні яўрэяў, за што быў адпраўлены в адпачынак к маме. Ну, а гэта таксама студэнты аднаго гуманітарнага факультэта, аднаго вельмі прэстыжнага універсітэта ў Мінску з факельным шэсці па Свіслачы, ушаноўваючы Янку Філістовіча. У задушанай, замардаванай недэмакратычнай Рэспублікі Беларусь. Узора я уже не помню, не хочу хлусить, но это до 20-го года. Вот. Вы думаете, это трэба было взламывать нечьи аккаунты? Да это ВКонтакте свободно висело. А вот Стасик Гончаров, Малады фронт, беларускі неонацист, добрый сябар Ромы Протасевича, кулемётчик батальона «Азов», боевые 2014-2016 год. Не, два ранения, одна контузия. В 16 году захотелось к маме в Витебск за пирожками. И тут слуги архангела Михаила взяли под белые ручки. Сидит, здаецца, в Бобруйской зоне до сегодняшнего дня. Звярніце увагу на этого распісного, маладога, накачаного, такого прыгожага беларускага хлопца. Чорны ярылаў крыж, шеврон беларускіх эсэсаўцаў. Уверсе надпись там, калі падысці бліжэй, можна рассчитать: 30-я гренадерская дивизия Waffen-СС. Унізе першая Вайзрутэнія, першая бригада беларутэнская. Далей там я яго разглядаў зблізу. Там далей выява Асвенцыма і чалавек, які страляе, эсэсавец, які страляе чалавеку ў патыліцу. З другого боку просто солдат Waffen-СС. Так званыя «Ночные солнца», таксама сімволіка неонацистская. Ну, самыя скотскія, самые жывёльныя татуировки на грудной клетке. 88, ладно, это хай Гитлер, так? А вот звярніце увагу на эти перакрыжаваныя две гранаты. Это символика Дирлевангера. Бригады Дирлевангера. Она спачатку была зондеркомандой, потом стане бригадой. Читал кто-нибудь Олеся Адамовича «Карники»? О, продвинутые тинейджеры. Ну, это радует. Так вот, белорусский хлопец, выбивая, дарэчы, это любимая наколка белорусских ультрас, фашистаў, якія болеют за «Динамо», яны яшчэ выбіваюць «Разам назаўжды» побач с этими перакрыжаванымі гранатамі. Чтоб вы зразумелі, хто такі Дзерлевангер. Этот отморозок, які стварыў штрафбат эсэсаўцаў, калі эсэсаўцаў, пасажаных за злачынствы супраць кодэкса СС і нацысцкіх законаў, ён вынимаў макрушнікаў з канцлагерей нямецкіх. Егерей за браконьерство і за забойства, пасажаных туды. І вот ён першым пачаў укамплектоўваць сваю зондеркаманду шваллю мясцовага разліва, беларускага, рускага і украінскага. І вот наши беларускія неонацисты выдатна ведаюць, што ў складзе падраздзялення Дырлевангера 42 года, потому что это ввогуле нечувана, это только штрафбат. Эсэсовские подразделения стали со славян ствараць только в 43 годе, а тут 42 года у складзе подразделения Дирлевангера была белорусская рота, с кличевских, кировских и лагойских полицаев доброохотников, была русская рота и две украинские. І яны іх лічаць героямі. А чтобы вам было понятно, дзяўчаты, якія так весело усміхаюцца. Вот Гітлер любіў дзяўчатак так 12 і 14 гадовых, а тут столькі евреек. Іх гвалцілі, потым кармілі стрыхнінам, глядзелі, як яны паміраюць у дзікіх пакутах, як у іх гоніць пену і агонія, а потым рубілі на куски. І іх, то, што ад іх аставалася, ператваралася ў мыла. Ручная мыловарка была ў падраздзяленні. А гэта мыла раздавалася асабістаму составу. Можа быць, калі б мы этой рэчы, не саромеючыся, давалі сюжэтамі ў падручніках і дапаможніках, менш было б жадаючых выкідваць руку і адзяваць чужыя шэўроны і лічыць падонкаў героямі. Дима Рубашевский, минчанин. Глазик выбили на Донбассе в 2019 году, и вся прогрессивная либеральная громадскость Минска збирала ему на глазик. Ну, чтоб хороший поставить, штучный. Воевал одноглазым, знищили год назад. Светлые лица протеста 2020 года. З баявых падраздзяленняў, якія першымі штурмавалі АМОН і спецназ внутренних войск. А это минчане, хлопцы, это эксклюзив. Вот их нам прапаноўвалі без пакаяння, без зваротаў да прэзідэнта всех амнистировать. Вот такие хлопчики выгуливали собачек от своего дома в радиусе 20-15 километров. Это все Минск. Это 20-21 год. Бачыце, опять Дирлевангер. Тоттенкопф. Красавец, правда? Гляньте. Это что с мозгами у человека? Барацьбіты за светлую дэмакратычную беларускую будучыню, да? Что-то не похоже. А это уже ранняя фаза СВО. Ну, ногу одному пришлось сломать, сопротивлялся. Гляньте на этого принца Савойской династии. Одна картинка, он таки полной силы и энергии после митинга 20 года, а другие со спущенными штанами в ГУБОПе после того, как его взяли на большой закладке наркотиков. Подзарабляў хлопец паціху. Першы раз адрабіўся 15 суткамі ў 20 годзе, а ў 21 уже сеў надоўга. І бачыце, якая яго сімпатычная татуіроўка. Разам назаўжды і перакрыжаваныя гранаты. Нацыст і футбольны фан «Динамо». Яшчэ светлыя лица протеста. И это не постановочные кадры. Люди сами фотографовали и в эйфории радости выкидывали в интернет. И вот это. Я к чему? Глядзіце. Спачатку узнік бел-чырвона-белы сцяг як пазітыўна-нейтральны сімвал, у якім нічога страшнага не было, які выкарыстоўваўся на ранняй фазе Беларускай партыі сацыялістаў-рэвалюцыянераў, усіх астатніх. Потым побач з чырвоным ён выкарыстоўваўся ў 30-х годах у заходняй Беларусі, і нічога страшнага ў ім не было. А потым пачалась Другая сусветная вайна. А потым пад гэтай сімволікай людзі, якія паставілі на Гітлера, пачалі знішчаць сваіх сукрэвічаў. Па сутнасці бралі ўдзел у масавым вынішчэнні сваіх людзей. Таму для маіх дзедоў, а для вашых прадзедаў многіх, гэты сцяг асацыіраваўся не з Беларускай Народнай Рэспублікай, не з нацыянальна-вызваленчым рухам. Яны яго называлі лаканічна і вельмі жорстка сцяг паліцаяў. Гэта суб'ектыўна афарбаванае меркаванне тых, хто прайшоў праз акупацыю. І менавіта таму ў 1995 годзе на рэферэндуме яны прагаласавалі так, як яны прагаласавалі. Першы сцяг савецкі беларускі выглядаў вот так, чырвоны. Это 37 года ўзор. А это так званы партызанскі сцяг, чырвона-зялёны с арнаментам, які зараз ляжыць в аснове дзяржаўнага сцяга Рэспублікі Беларусь. Каб вы зналі, той жа Антон Адамович, які напісаў велізарны раздзел у 44 годзе ў нацысцкай газеце «Раніца» пра беларускія сімвалы, там пісаў, што ідэя выкарыстоўваць чырвона-зялёны сцяг як беларускі нацыянальны упершыню ўзнікла ў асяроддзі беларускіх пісьменнікаў і паэтаў з згуртавання «Узвышша». І гэту ідэю больш за ўсіх працягваў Уладзімир Дубоўка. Так што ідэя выкарыстання барваў гэтых 20-х гадоў. А вот уже рэалізацыя это у 50-х. Чаму яго яшчэ называюць партызанскі? Таму што эту ідэю вельмі актыўна прасоўвалі Мазураў і Машэраў. Калі казаць пра арнамент, то ён надзвычай архаічны, індаеўрапейскі, старажытны. Самая ранняя фіксацыя арнаментальных гэтых матываў, калі казаць пра крывіччыну, то это 12 стагоддзе на сатлелых вытканых рэчах. Это ручнік, который вытканы Матрунай Маркевич. Варыянты арнамента ў залежнасці ад таго, як іх выконвалі. І запомніце яшчэ одну рэч. Той сцяг і той герб свой нацыянальны, які лічыць і ўспрымае і трактуе абсалютная большасць грамадзян краіны. Я вам дазволю яшчэ одну вельмі цікавую статыстыку і роздум для Так, не ў той бок, я выбачаюсь. Что ты он? Ага. Сейчас. 20-й год, Минск. Правда, класс? Такая толеранция. Мы один народ, бел-чырвона-белый, чырвона-зялёны. Девочка вышла на демонстрацию. Все радостно пляскают в ладони. А теперь давайте все ж таки трошкі сермяжнай статистики. 2018 год. Не беларускія сацыялагічныя службы. Варшаўская сацыялагічная служба. Зусім не за грошы улады робіць вялікае сацыялагічнае даследаванне. Дарэчы, як толькі пачаўся жнівень 2020 года, вот это все знікло з іх сайта. Памылка 444. Ну, паглядзіце. У 2018 годзе за БЧБ 13,2%, у 95 было 20 з паловай, калі ён быў дзяржаўным. За нацыянальны беларускі сцяг, а для мяне чырвона-зялёны нацыянальны беларускі сцяг, 69,4, у 95 было 75,1. І калі вы паглядзіце любую статыстыку і пасля 18 года, і пасля 20, вы пабачыце, што большасць у краіне па ўсіх апытваннях за гэту сімволіку, за гэты сцяг, пад якім мы с вами жывём. Гэта, ну, это вот просто факт нашай сучаснай рэчаіснасці. Ёсць эфект, ну, вы знаете, вот, то, вы же знаете, хлопцы, як можно накрутить ботами и всем остальным, ну, любую колькость, да? Самое веселое — это псевдосоциологичное опытывание в интернете, правда? И в залежности от того, в якую аудиторию мы с вами придем, мы можем атрымаць такія дадзеныя, што ого-го. Але калі мы кажам пра вот такія рэчы, ну, мы атрымліваем такія дадзеныя. Поэтому запомните одну фундаментальную рэч. Нацыянальную дзяржаўнасць стварае народ. Кожны сімвал, як і чалавек, праходзіць этапы ад узнікнення да сталення і развіцця. Калі сёння хтосьці з вас выб'е татуіроўку ў выглядзе свастыкі альбо кельцкага крыжа, ніхто вас не будзе лічыць прыхільнікам індаеўрапейскіх старажытных культаў альбо называць вас буддістам, да, если там будет свастыка. Вас будуць успрымаць як неонацыста. Кожны сімвал на пэўным этапе развіцця можа атрымаць негатыўныя канатацыі і пачаць успрымацца дыяметральна супрацьлегла, чым ён успрымаўся раней. Вот. І толькі людзі, носьбіты той ці іншай ідэнтычнасці з улікам свайго рэальнага, а не выдуманага мінулага, вызначаюць, пад якімі сімваламі жыць, дыхаць і развівацца. В прынцыпе, я ўсё сказаў, што хацеў. Дзякуй за увагу.